Александр Лукашенко выявіў абсалютна неўласцівыя для яго спагадлівасць і міласэрднасць у размове з кіраўнікамі КДБ і следчага камітэту, калі папрасіў іх не быць жорсткімі з затрыманымі расійскімі баевікамі. Яны ўсяго толькі салдаты, выконвалі нечы загад, патлумачыў Лукашенко. За 2 дзесяткі апошніх гадоў Лукашенко, наколькі вядома, не памілаваў ніводнага асуджанага на смяротнае пакаранне, а гэтых людзей было не 10, не 20, іх былі сотні. Гэта, канешне, былі злачынцы, пераважна забойцы, але іхнія злачынствы не ідуць, калі так паглядзець, ні ў якае параўнанне з магчымымі вынікамі тэрактаў, у падрыхтоўцы да якіх ужо абвінавачваюць гэтых затрыманых. Уявіце сабе, што такое тэракт у Беларусі. Адзін тэракт на памяці – гэта тэракт у менскім метро. А уявіце сабе выбух на астравецкай атамнай станцыі, калі яна ўжо запушчаная. Уяўляеце сусветны маштаб катастрофы і уяўляеце маштаб міласэрднасці Лукашэнкі. Прычым, што цікава, што гэтую фразу, якая была, здавалася б, адрасаваная толькі да 2 гэтых генералаў, паказалі па нацыянальным тэлебачанні. Чаму? Таму, што адрасаваная яна была не да гэтых генералаў, дакладней не толькі да іх і не да тых мільёнаў, якія маглі глядзець Лукашэнку па тэлебачанні, а для зусім іншай аўдыторыі. Да тых дзесяткаў тысяч байцоў АМОНа, байцоў спецвойскаў, байцоў унутраных войскаў, міліцыянтаў, якія цяпер гэтымі днямі трэніруюцца разганяць мірныя акцыі пратэсту. Вы выконваеце загад, а значыць, не будзеце несці адказнасці, нібыта гаворыць ім Лукашенко. А таму збівайце, цягайце па асфальту, цягайце за валасы жанчын, закідывайце ўсіх в аўтазакі і там збівайце, прывозьце іх у міліцэйскія пастарункі і там збівайце, на судах давайце хлуслівыя паказанні, вы выконваеце загад і, значыць, не будзеце несці адказнасці. Дык вось неправда. Заканадаўства не вызваляе, нават беларускае заканадаўства не вызваляе ад адказнасці за выкананне злачынных загадаў. А міжнароднае заканадаўства, наадварот, не толькі дазваляе, але абавязвае не выконваць злачынныя загады. Вось менавіта гэтым і кіраваліся суды ў былых сацыялістычных краінах, калі судзілі і адпраўлялі за краты былых так званых простых салдат дыктатуры.